І мы працягваем наше абмеркаванне, асэнсаванне таго, што адбываецца зараз у краіне. А што адбываецца? Судовы канвеер працуе няспынна. Штодня дзесяткі, калі не сотні людзей па ўсёй Беларусі атрымліваюць суткі альбо штрафы. Пад пакаранне трапляюць не толькі тыя, каго затрымалі падчас вулічных акцый, але і тыя, хто патрапіў пад руку так званым сілавікам выпадкова. І даказаць сваю віну, дакладней, сваю невінаватасць, як паказвае практыка, фактычна немагчыма. Юрысты ўжо ацэньваюць гэтую сітуацыю як прававы дэфолт. Ці атрымаецца зламаць рэпрэсіямі беларускае грамадства і на што гатовы пайсці ўлады, каб людзі сышлі з вуліц? Ці сапраўды мы назіраем зараз прававы дэфолт і да чаго гэта можа прывесці? Зараз мы ўсё гэта і шмат што іншае абмяркуем з маім суразмоўцам, філосафам Уладзімірам Мацкевічам. Добрый дзень, спадар Владзімір. Добрый дзень. Спадар Владзімір, вот тое, што адбываецца зараз у судах, як вы гэта ацэньваеце? Вы ж памятаеце, што нашыя суды змяніліся не пасля 9 жніўня. Яны такімі былі і пры папярэднім міністры МВД, і пры Шуневічы, і значна раней. Таму чакаць ад гэтых судоў, якія цалкам падпарадкаваныя волі Лукашэнка і з'яўляюцца хутчэй адгалінаваннем карательных органаў, а не судамі, нічога іншага чакаць не прыходзілася. В гэтым сэнсе дэфолт, як гэта называюць зараз, гэта тое, што мы бачым, так скажем, бачная частка айсберга. Тое, што ў краіне адбываецца, на жаль, больш глыбока схавана і чамусьці не вельмі чапляецца і асвятляецца ў сродках масавай інфармацыі, напэўна. Працяглы палітычны крызіс, які сёння застопарыўся і не мае вырашэння. Што вы маеце на ўвазе, калі кажаце нюансы, на якія не звяртаюць, можа быць, не знаходзяць адпаведнага адлюстравання ў СМІ? Гэта пра што? Здаецца ж, пра рэпрэсіі, пра прысуды, пра тое, як яны, гэтыя прысуды абвяшчаюцца, пра ўсё гаворыцца. Я і кажу, пра гэта гаворыцца, бо гэта бачна. Гэта кожны можа бачыць на ўласныя вочы, калі не заплюшчвае іх. А мы не бачым, скажем, тых палітычных працэсаў, перамоўных ці там кансультацыйных працэсаў, якія вядуцца, падрыхтоўка абодвух бакоў да вырашэння палітычнага крызісу і да змены рэжыму. Вось гэта ўсё вартае ўвагі, высвятлення, але гэта ўсё прыхавана. Гэта не так проста бачыць, бо хапун на вуліцах, нават журналісты без акрэдытацыі, фрылансеры і так далей могуць паказаць. А вось пра тое, пра што хлусіць сёння Васкрэсенскі, аб гэтым адным радком неяк паведамілі, але за гэтым стаіць велізарны пласт працы, якую робіць рэжым, каб усіх нас чарговы раз абмануць і прывесці да таго, што мы не здолеем дамагчыся сваёй перамогі. Тое, што адбываецца ў колах супрацьлеглага лагерю, то бок у нашых колах паміж, там, скажем, клубам Ціханаўскай у Вільні, Координаційным саветам у Мінску, нейкімі спробамі тых ці іншых груповак весці сваю гульню і так далей. Вось гэта ўсё не бачна, пра гэта ўсё вельмі мала гаворыцца. Як мала гаворыцца і пра тое, да чаго мы павінны прыйсці і на якім этапе, на якім кроку да гэтай канчатковай мэты мы сёння знаходзімся. Такім чынам, з больш
ну скажем так, большую пагрозу нясуць нават не вось гэтыя затрыманні жорсткасці суды, а тое, што небачнае, але робіцца, відавочна, што нешта робіцца за нашымі спінамі і пра што нам асабліва не справаздачацца. Ну так, не, я не хочу сказаць, што вось гэта не важна і не варта ўвагі. Сапраўды гэтыя пакуты людзей, ахвяры, якія мы несем, да, вось гэтыя ганебныя паводзіны чыноўенства, нават царквы. Вось мне сёння з гародні прыслалі паведамленне з іх сайту, што гэтая там монахиня Гаврііла 10 лістапада наведала мясцовае аддзяленне Міністэрства ўнутраных справаў і павіншавала карацелей вось гэтых, да, за іх працу, падзякавала і сказала, каб яны не баяліся вось пракляццяў нейкіх, бо вось царква за імі, да. Як бы мовіць, вось гэтыя, здавалася б, дробязі сведчыць пра тое, што ідзе велізарная падрыхтоўчая праца усім апаратам ідэалагічнай там апрацоўкі, сродкамі масавай інфармацыі, чынавенствам. Вядзецца праца, каб нас увогуле знішчыць. Не толькі пратэсты прыпыніць, а увогуле знішчыць супраціў. Як вы лічыце, давайте вось да гэтых пакуль што тут два пласты тэмы, якія можна абмеркаваць. І першае, ўсё ж такі я вярнуся да вось гэтых рэпрэсій. Безумоўна, тое, што больш жорсткія сталі рэпрэсіі, гэта такое жаданне чарговы раз улады, каб людзі сышлі з вуліцы, запалохаць і гэтак далей. Як вы думаеце, атрымаецца? Ну, бо трэці месяц ідуць пратэсты. Ужо відавочна, што людзі выходзяць на вуліцы, ведаючы, што вялікая пагроза, што яны будуць затрыманыя. Будуць затрыманыя, значыцца, суд і суткі. Нават калі не затрымаюць зараз, ужо практыка паказвае, што прыходзяць праз тыдзень, праз два, праз месяц з фотаздымкамі, вось як з Олегам Груздзіловічам, і забіраюць. А людзі ўсё адно выходзяць. Вот спадзяванні на што? Я маю на ўвазе ва ўлады. На што спадзяванні, калі павялічваюць жорсткасць? Улады сапраўды запалохаюць грамадства, і гэта, як мне падаецца, іх стратэгічная памылка, бо запалохаць усё грамадства немагчыма, а з другога боку вось іх дзеянне прыводзіць да таго, што самі, ну скажем, іх прыхільнікі там, можа непаслядоўныя, можа не ў партыі, не фанатычныя, гледзячы на гэта, ну, вагаюцца і, скажем, улады могуць просто перагнуць палку. Вось зараз выслужваецца новы міністр, і вось гэтая жорсткасць тлумачыцца, напэўна, менавіта тым, што ён зараз даказвае сваю адданасць рэжыму, але гэта ж яшчэ не ўсё, што яны могуць. Чаму яны не ідуць на радыкальныя меры? Уже, здаецца, перайшлі ўсе межы, і таму нічога забароненага, нічога немагчымага для іх не застаецца. Чаму яны не стреляюць? Чаму яны не там ператвараюць стадыёны, як калісьці учылі ў канцлагеры там і так далей? Бо вось яны вагаюцца перад тым, што ад іх адвярнуцца нават тыя, хто, не з'яўляючыся фанатам Лукашенка, кажа, што стабільнасць у краіне гэта каштоўнасць, гэта даражэй за рэформы, змены і так далей. Перагнуўшы палку, яны згубяць гэтых сваіх прыхільнікаў. Яны нічога не атрымоўваюць ад гэтых рэпрэсіяў, ні запалохаць не ўдаецца, ні набыць там падтрымку новую. І гэта іх памылка. А ці можам мы скарыстацца гэтай памылкаю? Калі мы маем на у сваім рэпертуары толькі маршы,
толькі хождение по улицах, толькі вось такога кшталту пратэсты, то напэўна перамагчы мы іх таксама не зможам. І уже не дарма Тихановская зараз сказала, что трэба мяняць тактыку. Ну, сапраўды трэба мяняць тактыку. Правда, яна пакуль это не агучыла і сказала, якая менавіта тактыка будзе далей. Сказала, что гэта абмяркоўваецца. Але тактыка тактыкаю. Тактыка бессэнсоўная, калі няма стратэгіі, калі няма вызначэння канчатковай мэты і пакрокавага маршруту яе дасягнення. Ну вось сапраўды Валер Бардун піша, няма павесткі, за што змагаемся, што мы прапануем замест існуючай эканомікі, што прапануем простым людзям, што сілавікам пры новай уладзе. Вось асноўная праблема, дыскурсу няма. Такім чынам вось чалавек згодны з вашымі словамі пра тое, што ўсё ж такі адна справа казаць, што трэба мяняць фармат, а другая справа нейкія прапановы канкрэтныя агучваць. Ну так, але я не зусім тут згоден, бо ўсё гэта ёсць. Яно просто афіцыяльна не пазначана. Афіцыяльна гэта значыць ад імя Координацыйнага савету, ад імя Светланы Тихановскай і так далей. Бо пакуль няма згоды, няма кансэнсуса паміж рознымі, вельмі рознымі людзьмі, якія сабраліся ў палітычным коле вось наших пратэстаў, да? Скажем, напэўна, там Кавальковай не так просто дамовіцца, пагадзіцца з Багрыцовым, напэўна, не так просто і Латушкі з Тихановскай. І таму мы чакаем, ці мы можам чакаць, што ўсё ж такі гэты працэс дасягнення кансэнсусу паскорыцца і чакаем, калі яны абвесцяць афіцыйна. Вось конкретно наша канчатковая мэта. Па дасягненні гэтай мэты нашы паўнамоцтвы скончваюцца і пачынаецца нейкая іншая там праца, іншыя захады і так далей. А вось такімі крокамі мы мяркуем, імкнемся дасягнуць гэтай мэты. І пакуль гэта гучыць невыразна, як невыразна, калі не ўдавацца там у падрабязнасці разбору выказванняў там і так далей, усё пакуль гучыць такім чынам. Мы добрыя, мы хорошыя, таму улада павінна належыць нам, мы ўсё робім правільна, мы супраць гвалту, мы супраць несправядлівасці і так далей. Менавіта таму мы лепшыя за сённяшнюю ўладу. Так, мы ўсе ведаем, што мы лепшыя і вы лепшыя. Мы ў захапленні ад некаторых з вас, я асабіста ў захапленні ад таго, як вырасла, пасталела Светлана Тихановская як палітык. Так, мы захапляемся вамі, але гэтага вельмі мала і для перамогі, і для таго, каб пашыралася падтрымка вас, і наша агульная. Трэба выразны план, хай сабе план можа быць гучыць неяк так па бізнесоваму, па будаўнічаму, там неяк так, а ў палітыцы прапанова мэтаў, гарызонтаў, шляхоў дасягнення там і так далей, і так далей. І памылковыя спадзяванні, якія там рамантычна ўскладаліся, скажем, на страйкі, там яшчэ на штосьці, да, на тое, што, вось памятаеце, апазіцыя казала, 100 тысячаў на вуліцах, і яны нічога не змогуць з намі зрабіць. Могуць. У іх яшчэ дастаткова сілаў, каб спраўляцца з усім тым, што ім вядома і да чаго яны падрыхтаваныя. Іншая справа, што калі мы это ўсё зацягнем, мы апынемся ў вельмі дрэнным эканамічным становішчы. І тады мы самі сабе ствараем праблемы. Бо гэты рэжым сыдзе, гэтыя міністры, там Лукашенко і так далей будуць адхіленыя ад улады, а праблемы дастануцца новай уладзе, нам. І нам іх вырашаць. Таму таксама ёсць сумненне ў людзей, у грамадства, а ці здольныя будзем мы вырашаць гэтыя праблемы. І ведаеце, вось, змейце, што я скажу? Я-то ўпэўнены, што мы здольныя.
У нас выбітныя эканамісты. У нас просто вельмі падрыхтаваныя, упартыя, таленавітыя, крэатыўныя бізнесоўцы, прадпрымальнікі і так далей. Пра што там неаднаразова там Данейка распавядаў, там вось і ў ПМе распавядаюць пра гэта. У нас ёсць каму выводзіць краіну з крызіса, з гэтага цяжкага эканамічнага становішча, але чым глыбей будзе гэтае становішча, тым складаней это будзе рабіць, і тым марудней мы будзем выходзіць з гэтага. Таму патрэбны планы не проста распавядаць пра тое, што мы будзем рабіць, калі нашы прыйдуць да ўлады, а як прыйсці да ўлады, як перамагчы. Вось што самае напружанае, вось што самае сёння цікавае, чаго чакае грамадства. Бо калі мы не здолеем зрабіць гэта ў бліжэйшыя месяцы, цалкам зменіцца павестка дня. На першы план выйдуць мясцовыя выбары. А калі мы зноў і да іх не падрыхтуемся, ці падрыхтуемся таксама не вельмі добра, як і да прэзідэнцкіх, будзем чакаць зноў, што грамадства неяк зноў зменіцца і ўсё само зробіць за лідараў, там, адмыслоўцаў і так далей. Яшчэ адзін момант. Ўсё ж такі 3 месяца ходзяць людзі на акцыі. Стомленасць адчуваецца. Больш жорсткія рэпрэсіі. Гэта таксама ўплывае. Плюс зіма блізка. Ну, ўсё ж такі фактор прыроды, надвор'я не трэба таксама скідаваць. Ну, магчыма, людзі ўсё ж такі сыдуць з цэнтральных вуліц праспектаў, іх выціснуць. Сыдуць у двары. Можа, нават са двароў выціснуць, бо глядзіце, што адбываецца. Музыкаў пасля дваравых канцэртаў хапаюць і садзяць на суткі. Людзей, якія арганізоўваюць там гэтыя сустрэчы дваравыя, таксама затрымліваюць, там перахопліваюць дваравыя тэлеграм-каналы і чаты. І гэтак далей. Можа, нават са двароў выціснуць. Але ці азначае гэта, што грамадства здасца, што атрымаецца ўлады дасягнуць сваёй мэты? Ну, не, конечно. Вось як там учора, ці калі Максим Багрецоў казаў, а куды падзець свядомасць, куды падзець тое, што мы ведаем, што ўлады хлусяць, тое, што яны фальсіфікавалі выбары, тое, што яны сёння ведаеце, не толькі тых, хто змагаецца, арыштоўваюць, там, хапаюць і так далей. Вось мяне там уразіла звестка з Полацку, што там проста звычайная экскурсія, на якую зацісаўся нейкі ціхарь і напрыканцы выклікаў міліцыю, 6 чалавек затрымалі звычайнай экскурсіі, дзе не было ні сцягоў, нічаго. То бок улада ўжо ідзе каўровымі такімі, дывановымі бомбардзіроўкамі. А што варта вось гэтая нізасць, ніжэй за ўсё не бывае. Людзі збіралі грошы на падтрымку пацярпелым. А ўлады бяруць і блакуюць гэтыя рахункі і адбіраюць гэтыя грошы, і тым больш вуснамі нейкага там мента, чыноўніка гавораць, што гэтыя грошы пайдуць на патрэбу міліцыі і АМАПу. Бо ребята заслужылі. Вось, ну, ведаеце, краю гэтай бессаромнай уладзе няма, не бачна ніякага. І нікуды з галоваў людзей вось гэтую всю агідную не падзенеш. Я не ведаю, як яны збіраюцца кіраваць гэтаю краінаю пасля таго, што зрабілі. Так, сілаю можна заціснуць, можна разагнаць пратэсты, не даць ім збірацца. Можна нават двары, як вы кажаце, хоць таксама это будзе цяжка зрабіць, бо двары рыхтуюцца да зімы. Я сам бачыў намёты, якія ставяць у дварах на выпадак дрэннага надвор'я. То бок людзі рашуча рыхтуюцца да вось гэта працягу гэтага пазіцыйнага супрацьстаяння, пазіцыйнай вайны. І ніхто не збіраецца здавацца. Калі будуць вялікія перашкоды і вялікая рызыка, то ўсё перайдзе проста ў іншыя формы супраціву. Вось і ўсё. Таму у гэтай улады няма будучыні, няма перспектываў. На што яны спадзяваюцца? Яны як загнаныя ў кут там
пацукі ці там не ведаю войскі, людзей, якія ўжо у адчаі просто робяць все, каб просто не здавацца. Напэўна, яны так баяцца, што іх будуць рэзаць, як іх палохае Лукашенко, што ён сам кажа палонных не браць, і яны ўжо, напэўна, падрыхтаваліся да таго, каб у плен не здавацца. А перамагчы яны не могуць. Давайте вернемся яшчэ да другой тэмы. Вось як нашу увагу, як кажуць, адмыслоўцы, што гэта ўсё ж такі не больш, чым спроба перацягнуць ад нашай увагі, а увагу на іншыя тэмы, як гэта канстытуцыйная рэформа. Але мяне больш цікавіць узгаданая вамі фігура Воскресенскага і яго заява пра тое, што ўжо зарэгістравана гэта платформа «Круглы стол», апозіцыі, ці як яна там называецца правільна, што будуць абмяркоўваць, і што нібыта каардынацыйная рада, дакладней лідары нават каардынацыйнай рады ўжо накіравалі там ледзь не 70 сторонак сваіх прапаноў зменаў не толькі ў Канстытуцыю, але і ў розныя іншыя законы. Я толькі пачытаў гэта, звязаўся з шэрагам лідараў каардынацыйнай рады, все зрабілі вялікія вочы і сказалі: крый Божа, нічога мы не дасылалі, і гэта не той чалавек, з якім будзем супрацоўнічаць. Гэта ж было відавочна, што такая рэакцыя будзе. Навошта было ісці на такі падман, заяўляць пра супрацу з лідарамі каардынацыйнай рады? Ведаеце, трохі трэба мець здаровы сэнс і цвярозы розум, каб запытацца адразу у таго ж Воскресенска: а скажы прозвішча тых, хто накіраваў гэтыя 70 сторонак. У яго такіх прозвішчаў няма. Ён хлусіць ад пачатку да канца, але гэтая хлусня разлічаная на тое, што людзі, напрыклад, пабачаць Рыгора Кастусёва разам з Шпакоўскім, які насупраць Воскресенскага сядзіць, і значыць, сапраўды нехта з апазіцыі ўжо з імі супрацоўнічае. Гэта хлусня, канешне, і думаю, што Рыгор Кастусёў патрапіў туды, напэўна, там маючы нейкія свае мэты, уяўленні і так далей, але ён не ўдзельнічае ў гэтых махлярскіх захадах Воскресенскага. Больш таго, што робіць Воскресенскі? Яны зарэгістравалі яго там круглы стол, памятаеце, па якім адрасе зарэгістраваны, да? Былога офісу штаба Бабарыкі. То бок яны прывязваюцца да нібыта апазіцыі, высоўваюць гэтую марыянетку Воскресенскага ў якасці нібыта прадстаўніка, хоць сабе там і зламанага трохі за кратамі, але прадстаўніка апазіцыі, а гэтага нічога няма. І толькі наіўныя людзі і іх там прыхільнікі, напэўна, могуць у гэта паверыць. І пра гэта трэба вельмі гучна казаць. Воскресенскі хлусіць, як хлусіць Качанова. І не трэба ніякіх нават вступаць у гэта ў спрэчкі, аспрэчваць гэта нейкім чынам і так далей. Хлусня ёсць хлусня, і трэба так гэта і называць. Але тут я, ведаеце, вымушаны прызнаць, што ўсё ж такі некаторыя не вельмі, можа, разумныя, кемлівыя, не вельмі людзі, гатовыя павясціся на гэта. Я ведаю некаторых прадстаўнікоў з былога штабу Цэпкала, яшчэ ад іншых апазіцыйных нібыта, хоць, ведаеце, Лукоўскі трэба браць палітыкаў, ёсць згода пайсці на гэтае абмеркаванне. Вось абвесціў там Дмітрыеў з Караткевіч пра нейкі сход у суботу 14 лістапада, дзе будуць абмяркоўвацца нейкія там прапановы на гэты дыялог і так далей. Напэўна, проста яны імкнуцца расцярушыць нашу еднасць, парушыць гэтую еднасць, камусьці
штосьці паабяцаць, кагосьці чымсьці запалохаць і потым сказаць: ну вось глядзіце, вы ж не згодныя паміж сабой, вы ўсе пара розныя. Таму нічога, акрамя нашай улады, у краіне быць не можа, бо вы самі паміж сабой дамовіцца не можаце. Вось яны будуць на гэта біць і варта папярэдзіць тых людзей з нашага боку барыкады, каб не вяліся на гэтыя маніпуляцыі. Не вяліся, бо іх зацягне гэта, і яны стануць падобнымі на Воскресенскага, на Дмітріева, там ще на кагосьці. А ім это трэба, яны хочуць гэтага лёсу, хочуць такой рэпутацыі для сябе. Якія б яны там не прыдумлялі сабе хітрыя захады і схемы, што яны могуць надурыць гэтую ўладу. Гэтую ўладу можна надурыць, яна дурная сапраўды, але і памылкі робіць. Але, ведаеце, там няма мяжы сумлення, яна гатовая пайсці на ўсё і вас усіх кінуць, хто пацягнецца да іх, там хоць зачэпіцца за гэтыя перамовы там ці дыалог там і так далей. Перамовы патрэбныя, і толькі праз перамовы магчымы выхад з гэтага палітычнага крызісу. Але якія? І вось чаму я кажу, што мы бачым толькі вось гэтую бачную частку айсберга, да? А не капаем глыбей, не падымаем вось гэтыя пласты. Нам патрэбны перамовы, але не ў тым выглядзе, якія прапануюцца. Ці гэта дыалог, які прапануецца і так далей. Нам трэба пачынаць дыалог на сваім баку, каб дамовіцца, дасягнуць паразумення і выступаць адзіным фронтам. Адзіным фронтам, непахісна, з вылучэннем тых людзей, якіх мы цалкам можам давяряць, якіх разумеем, ці з якімі паразумеліся. А вось як толькі вы пачынаеце гуляць сваю гульню, нібыта больш хітрую, вы атрымаеце лёс Воскресенскага, атрымаеце рэпутацыю Дмітріева ці кагосьці там яшчэ. А вы думаеце, гаспадар Владимир, што ўсё ж такі нейкім чынам улада сапраўды зацікаўленая і хоча далучыць да гэтага распачатага ёй нейкага там дыялогу ці перамоўнага працэсу ці абмеркавання там змена ў канстытуцыю шырокія слаі грамадства? Я вельмі сумняваюся. Я сачу ўсё ж такі сачу за тым, што адбываецца ў краіне, але раптам для мяне выскакивае нечаканая навіна, што там прайшоў у Віцебску круглы стол по грамадскім дыялоге, змене ў канстытуцыю, там дэпутаты палаты прадстаўнікоў, там яшчэ там нейкія чыноўнікі, недзе там яшчэ круглы стол, не памятаю дзе, ці то в Гомелі, ці то яшчэ дзе-то нешта праходзіць, а ты пра гэта і не ведаеш, чыноўнікі там паміж сабой. Зараз яны таксама правядуць круглы стол там з Воскресенскім, потым абмяркуюць то, што трэба там на сваім усебеларускім сходзе і скажуць: мы тут все зрабілі, грамадскую кансэнсус дасягнулі. Яны так і хочуць зрабіць. І в гэтым сэнсе, Дмітрий, давайте мы ўсё ж таки вызначым гэтыя рэчы. Ніякага дыялогу з грамадствам рэжым весці не хоча, не можа, і не это яму патрэбна. Яму трэба, каб мы з нашага боку, наша частка грамадства павялася на іх прапановы. Павялася і пачаліся паміж намі спрэчкі, непаразуменні, раздрай, пошук здрадніцтва там і так далей, і так далей. Ім трэба аслабіць нас, нашу пазіцыю, а не там зацеяць нейкі сапраўдны дыялог. І мы павінны правесці цалкам дэмаркацыйную лінію паміж тым, хто з'яўляецца прадстаўніком грамадства, хай сабе і з нейкімі іншымі меркаваннямі, з іншымі падыходамі там і так далей, а хто дакладна на тым баку. Якія дэпутаты? Нема ніякіх дэпутатаў у краіне, бо там нема ўжо ніякіх выбараў шмат год. Таму все дэпутаты гэта прызначаныя уладамі чыноўнікі, а не прадстаўнікі грамадства. Паглядзіце, ні адзін з іх не пайшоў на сустрэчы з ініцыятыўнымі групамі па адкліку дэпутатаў. Таму яны цалкам на тым баку. І не трэба нам весціся, паддавацца на нейкія іх захады.
Трэба вельмі дакладна, канкрэтна і прынцыпова правесціць мяжу паміж намі і імі. І толькі праз гэтую мяжу і магчыма перамаўляцца. Ну і яшчэ адзін такі момант наконт дыялогу. Ўсё ж такі вот адзін бок кажа, што з кім тут мы будзем весці дыялог там з гэтымі вот уцікачамі за мяжу ці хто там яшчэ гэтымі, як там любімыя зараз словы у Лукашэнкі, вялікага інтэлектуала і культурнага чалавека, там пратэстуны, змагары, свядомыя, вот, 3 словы вывучыў такія. А з другого боку кажуць, пакуль не выканаюцца 3 галоўныя умовы: вызвалення палітвязняў, сыход Лукашэнкі, прызначэнне новых выбараў, то пра што гаварыць? І атрымліваецца, што кропак такіх вот, з якіх можна пачаць дыялог, ну іх-то, ну я, напрыклад, і не бачу. Ну, конечно, і ў гэтым сэнсе вось я даўно пра гэта кажу. Ніякіх кантактаў з ворагам, а яны ворагі, і гэта таксама трэба дакладна ведаць, ніякіх кантактаў з ворагам па пытаннях, якія вораг не можа выканаць, быць не можа. Вось умова для перамоваў вызвалення палітвязняў і спынення рэпрэсіяў — гэта не предмет переговораў, гэта умова для пачатку перамоваў. А вось адхіленне, сыход Лукашэнкі, ведаеце, это немагчыма ім выканаць. Не таму, што я там, ну, не знаю, думаю, што акрамя Лукашэнкі ніхто не можа кіраваць дзяржаваю. Не. Просто рэжым пабудаваны такім чынам, што як толькі яны, ну, неяк адвярнуцца ад Лукашэнкі, там, ці ён сыдзе, да, ўсё рассыплецца, яны не хочуць, каб яно рассыпалася, яны не могуць на гэта пайсці. Таму перамовы прыйдзецца весці з рэжымам менавіта ў той час, пакуль там застаецца Лукашенко. Толькі так можна весці перамовы з ворагам. Разумець, што гэта вораг, а не добры суразмоўца за сяброўскім сталом, дзе мы можам перамаўляцца. І перамовы па канкрэтных, вельмі канкрэтных пытаннях, якія з'яўляюцца выканальнымі. І калі вы ідзеце на перамовы нават з ворагам, то трэба мець дыяпазон саступак ці кампрамісаў, на якія можна пайсці. І вось, скажам, там гэтыя кампрамісы — гэта ўжо предмет дыялогу унутры нашай апазіцыі і на нашым баку. На якія саступкі уладам сённяшнім мы можам пайсці, а на якія не. Вось мы дакладна не можам ніякіх перамоваў пачынаць, пакуль ёсць рэпрэсіі і палітвязні. Немагчыма. Значыць, гэта умова, а не предмет переговораў. Далей, што такое переговоры? Пакуль предмет переговораў. Пакуль у нас вельмі такая невыразная ёсць мэта — новыя выбары. А я пытаюся тады, а выбары куды? Каго? Прэзідэнта? То бок мы зноў пачынаем, пакуль не ўзбуджаная крымінальная справа супраць Ярмошынай і не пазначана, што махлярства з выбарамі — гэта крымінальнае злачынства, вы хочаце абіраць прэзідэнта такім чынам? Не, давайте пазначаць. Вось, там, скажем, першы крок да выбараў — гэта узбуджэнне крымінальнай справы супраць фальсіфікатараў выбараў. Крымінальная справа. Это не значит, что суд адразу там іх на расстрел павядзе. Невядома, як там это ўсё скончыцца, але справа павінна быць узбуджаная супраць гэтага. Толькі тады мы зможам кампрамісны цэнтр выбаркам скласці, каб рухацца да новых выбараў. Ну, это калі пра прэзідэнцкія выбары ідзе. А калі мы зацягнем, вось гэтымі невыразнымі крокамі зацягнем гэтую сітуацыю, то я яшчэ нагадваю раз, што у наступным годзе будуць мясцовыя выбары. І пакуль, і мы павінны быць гатовыя да таго, што мясцовыя выбары паўстануць у павестку дня раней, чым прэзідэнцкія. Хацелася б раней ўсё ж такі, каб гэты рэжым скасаваць, адхіліць Лукашенка ад улады там і так далей, але гэта магчыма таксама праз кампраміс часовага ўраду. Павінны стварыць часовы ўрад з прадстаўнікамі
пратэстоўцаў, штабоў былых кандыдатаў, гэтых структураў, якія зараз створаны вакол Светланы Ціхановскай па ініцыятыве і так далей. Ну і хтосьці ў гэты часовы ўрад можа ўвайсці з боку рэжыму. Ну, напрыклад, я нічога не маю супраць таго, каб міністры эканамічныя, там, скажем, эканамічных міністэрстваў, фінансаў, Нацбанку і так далей засталіся ў новым урадзе. Да? Але цярпець у новым часовым урадзе цэнтру баркам гэтых сілавікоў, якія ёсць і так далей, немагчыма цалкам. Можна пакуль зачыніць вочы на тое, каб заставаліся там у часовым урадзе там, ну, не вельмі, скажем так, вырашаючыя там міністэрствы ці галіны, там, скажем, адукацыя пакуль можна пакінуць да лепшых часоў вырашэння гэтых рэчаў. І вось гэтыя кампрамісы трэба агучыць, да? Куды мы можам, чым мы можам паступіцца, на што мы можам пайсці, калі тыя перамовы вядзем, але вось выбары без крымінальнай справы супраць Ярмошынай, ну, это немагчымая рэч увогуле. Дзякуй вялікім. Ну што ж, а пакуль вось такія апошнія звесткі з судоў. Вядомы палітолог Андрэй Ягораў атрымаў 12 сутак адміністрацыйнага арышту. Дзесяціборец Андрэй Краўченка і тай-баксёр Іван Ганін па 10 сутак. Міс Беларусь 2008 Вольга Хіжанкова 12 сутак. І можна працягваць і працягваць. Так што супрацьстаянне працягваецца, і будзем верыць, што ўсё ж такі атрымаецца змяніць сітуацыю да лепшага. Дзякуй вялікі. З намі і з вамі размаўляў філосаф Уладзімір Мацкевіч. Зміцер Лукашук прадстаўляў вам Уладзіміра Мацкевіча. Дзякуй вялікі. Будьце з намі, не хварэйце.